Прывітанне ўсім! Мы рады сустрэчы з вамі ў новым 2019 годзе. Добры дзень, дарагія нашы сябры! Даша, я хачу павіншаваць цябе са святам і падарыць вось такую прыгожую ляльку. Мне здаецца, усе дзяўчынкі на свеце любяць такія лялькі. Званочак. Вясёлая, задорная лялечка. Яе задача прыносіць у дом радасць і вясёласць. Гэта абярэг добрага настрою. Чалавек, які дорыць званочак, жадае свайму сябру атрымліваць толькі добрыя звесткі і падтрымлівае ў ім радасны і вясёлы настрой. Трымай. О, якая прыгожая! Вялікі дзякуй, Данік, мне вельмі прыемна. У хуткім часе у маёй сяброўкі будзе дзень нараджэння, і я хацела падарыць ёй таксама ляльку. Тым больш, што яна збірае іх. Скажы, калі не сакрэт, а дзе ты іх набыў? Ты ведаеш, Даша, я пазнаёміўся з цудоўным чалавекам, Вольгай Віктараўнай. Яна працуе ў нашым раённым цэнтры рамёстваў. Менавіта яна параіла зрабіць такі падарунак. Менавіта яна ведае ўсё пра беларускія лялькі. Данік, урокі скончыліся. Давай зараз пойдзем у цэнтр рамёстваў, і таксама я выберу падарунак. Давай пойдзем. Вольга Віктараўна, пазнаёмцеся. Вось моя сяброўка Даша. Прывітанне, Даша. Добры дзень. Вольга Віктараўна, калі ласка, дапамажыце мне выбраць падарунак на дзень нараджэння для маёй сяброўкі. Конечно, я табе дапамагу. У беларусаў было некалькі соцень лялек на ўсе выпадкі жыцця. Гэта не проста цацка, гэта частка культуры кожнага народа. Некаторыя лялькі проста аберагалі гаспадароў, а з некаторымі проста забаўляліся. Іх можна падзяліць на гульнявыя, з якімі проста дзеці гуляліся, можна падзяліць на абярэгавыя, якія ахоўвалі, і таксама абрадавыя, якія рабіліся пад некае свята. З гульнявых цацак, з гульнявых лялек у нас ёсць такі зайчык на пальчык. Гэта не проста зайчык, гэта сапраўдны сябра. Яго рабілі малому, калі ён ужо мог трошачкі гаварыць, калі ўжо трошкі разумеў. І калі дзіця заставалася адно ў хаце, яму надзявалі на пальчык такога вясёлага зайчыка, яму было весялей, не так страшна. Называецца адарак на падарак. Гэта была першая лялечка, якую рабіла дзіця само. Гадоў к 4 бабуля вучыла ўнука ці ўнучку рабіць такую цацку. Чаму адарачак на падарачак? Бо дзіця рабіла яе дзеля таго, каб падзякаваць за нейкія падарункі чалавеку, які да іх прыйшоў. Проста за добрае слово, ці чалавек яму спадабаўся. Ёсць такія з гульнявых лялек кулачнікі, такія цікавыя лялечкі. Іх рабілі хлопчыкам, каб яны вучыліся, скажем, біцца, бо умець кожны хлопчык. Вось такія ўго паваротлівыя ручкі, тут каменчыкі цяжкія, і трэба было удвух, так можна взять, біць шапку. Хто каму заб'е, той і будзе сапраўдны такі моцны хлопец. Гэта лекавая траўніца. У мяшочку там знаходзяцца лекавыя пахучыя траўкі, якія мы збіраем самі. Вось яна ахоўвае ад хвароб. Трэба прынесці яе, кажуць, у хату, паразносіць па пакоях, трохі так паразмяць, і тады будзе такі сапраўдны лекавы пах. Вось. Яшчэ яе рабілі малому дзіцяці. Падвешвалі где-нибудь у калыску, і калі яно краналася гэтай лялькі ручкамі, то таксама супакойвалася ад гэтага водару. Такая яшчэ аберэгавая крупенечка. Яна з'яўлялася ў кожнай хаце па восені. Калі збіралі ўраджай, частку ўраджая насыпалі ў такі мяшочак і скручвалі такую лялечку. Яна стаяла ў хаце цэлую зіму, давалі яе гуляць дзецям, каб яна напаўнялася такой энергіяй жыцця. Вось. І тады вясною сеялі, бралі трошачкі, хаця бы трошачкі зернятак на першы пасеў. Лялечка багач, гэта пара да крупенечкі, калі ў хаце была і крупенечка, і багач, то іх заўсёды ставілі разам. Вось. У яго таксама у мяшочку зерня. Рабілі яго, каб гаспадары былі сытыя, каб яны былі ў дастатку. Вось. Яшчэ гавораць, што калі такая лялечка багач з'яўляецца ў хаце, да, то ён шукае сабе доўга месца. А калі знаходзіць, то ён становіцца зусім непрыкметным. Яшчэ ёсць такая лялька берастушка. Берастушка, бо яна зроблена з берасты, з бярозавай кары. Вось, яшчэ яе называлі бабуліна лялечка, таму што яе рабіла бабуля свайму унуку чы ўнучцы з нагодай, каб яна яго аберагала. Казалі, што можна пакласці ўнутр нават якую-нибудь запіску, такую, ну, з пажаданнем добрага жыцця да дзіцяці, альбо нават якую малітву. Яшчэ ёсць такая прыгожая лялечка, званочак, званочак, бо яна звініць, і яшчэ яе называюць проста лялечка на добрую весць. Вешалі яе дзе-небудзь у дзвярах, калі хтосьці заходзіць, ну, каб яна прыносіла толькі добрыя і радасныя звесткі. Вось такая жаданніца. Жаданніца, яна асабістая лялечка, яе рабіла дзяўчынка і нікому не паказвала. Жаданніца, яна спаўняе жаданні. Для таго, каб гэта лялечка спомніла якое-небудзь жаданне, трэба было заўсёды падарыць. Можна было павязаць якую стужачку ці які гузік, вось, і сказаць, што вось паглядзі, якая ты прыгожая, за гэта ты зрабі мне ці дапамажы мне споўніць якое-то жаданне. І хавалася у куфар. Раней быў куфар, і вось есть такія лялечкі, которые былі такія асабістыя, то яны хаваліся ў гэты куфар. Жаночае шчасце называецца. Жаночае шчасце, яно такое маленькае, да? Але ў гэтай лялечкі такая доўгая каса, на якой стаіць гэта лялька. Лічыцца, што ў валасах вся сіла, ці ў чымсьці памагаць, то гэта сіла можа дапамагчы. Лялечка абярэгавая. У яе такі бярозавы колышак, бо бяроза лічыцца, ну, такім ахоўным дрэвам, жаночым. Вось. Ну, рабілася яна таксама як абярэг у хаце, каб там быў дабрабыт, ну, і заўсёды такі супакой. Яшчэ ёсць такая цудоўная маленькая лялечка. Вось, называецца она спадарожніца. Рабіла яе заўсёды калісьці маці сыну ці жонка мужу у дарогу. Яна была як абярэг. Клалі сюды у катомачку зернятка, каб путнік быў сыты ў дарогі, чырвоную нітачку, каб путнік мог знайсці дарогу дамоў. А яшчэ маглі горстку роднай зямлі. Таксама, каб путнік, калі быў у дарозе, то памятаў о роднай хаце. Дзесяціручка. Вось такая лялечка, у яе 5 пар рук. Рабілася яна, дарылася на вяселлі маладой дзяўчыне, якая выходзіла замуж, каб яна ўсё паспявала. Бо каб спадабацца маладому мужу, то трэба было рабіць за пяцярох. Так раней гаварылі. Яшчэ рабілі дзяўчаты. У падлеткавым узросце ці мама дачцы, каб тая таксама паспявала, можа, в вучобе ці яшчэ ў нечым. Купалка. Мы іх рабілі да свята Купала, вы ведаеце такое свята. Вось. Робіцца яна на таком крыжыку і павязваюцца такія стужкі. Купалаву ноч гэту лялечку сплаўлялі па рацэ і лічылася, што жаданне тыя споўніцца. Але магла рабіць і дзяўчына, якая ўжо была замужняя, то яна на гэтыя стужкі магла прагаварыць нейкія свае нязгоды. Яшчэ засталася у нас такая цікавая лялечка. Гэта лялечка на шчаслівае замужжа. І рабіла дзяўчынка, якая хацела выйсці замуж. Мае сем каўнерыкаў, у кожнай каўнерык яна загадвала нейкія рысы характара, якія яна хацела бачыць у сваім мужа. Зробленую лялечку на замове не покупали за грошы. Яе выкупалі. Гаспадар прыходзіў, забіраў лялечку, заставляў тканіну, мог заставіць нейкія рэчы падарунак. Яшчэ дадатак хочу сказать, што такія лялечкі рабілі без нажніц, без іголак. Лічылася, каб жыццё было не колатае і не рэзанае. Яшчэ, як вы заўважылі, яны безлікія, белая льняная тканіна, бо лічылася: няма твару, няма душы. І ў такую лялечку не можа ўсяліцца некая цёмная. Так яна магла аберагаць і асцерагаць свайго і дапамагаць свайму гаспадару. Таму, Даша, я лічу, што ты можаш выбраць для сваёй сяброўцы вось такую прыгожую лялечку. Думаю, што яна табе таксама спадабаецца. Яна будзе сапраўдным такім падарункам, будзе спаўняць яе жаданні і ахоўваць. Дзякую. Данік, я ведаю, што ты любіш вандраваць, і мой падарунак для цябе вось гэта падарожніца. Вялікі дзякуй табе, Даша. А вам, сябры, да пабачэння.